Вітаю, я Наста, і я розповіду вам про цікаві імпрези, які відбудуться в найближчий час. Рыцарскія паядынкі, трубадуры, куртуазная любоў і, канешне, інквізіцыя. Усё гэта асацыюецца менавіта з сярэднявеччам. Выстава «Прыцемкі сярэднявечча прылады пакарання» складаецца з 78 прыладаў пакарання і катавання. Сярод іх іспанскі сапог, ведьміна крэсла і крыж, жалезная дзева і іншыя. Пры жаданні можна сфотаграфавацца ў фотазоне і памерыць кайданкі вязня. Археалагічны музей. Выставу можаце наведаць да 29 лістапада. Пакуль восень радуе вока лістотай і сваёй прыгажосцю, я запрашаю вас у Лошадскі парк 14 лістапада. Менавіта там можна адпачыць душою, убачыць маляўнічыя краявіды і пагуляць у квест, які адкрые ўсе таямніцы гэтага месца. Гульня «Легенды Лошадскага парку» абсалютна бясплатная. Ад вас патрабуецца толькі ўважлівасць і 1,5 гадзіны часу. Спадзяюся, надвор'е не папсуе вашыя прыгоды. Пасля гульні я прапановую вам наведаць выставу «Куфэрак шаноўная пані», якая адбудзецца ў флігелі Лошадскага сядзібна-паркавага комплекса. На выставе прадстаўленая рэканструкцыя і стылізацыя жаночага адзення 18-19 стагоддзя. Уваход каштуе 50 000 рублёў. 15 лістапада ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі можна паглядзець сучасную беларускую камедыю «Фінт Круазе». Спектакль складаецца з 2 п'ес. Перапіс насельніцтва і сватаўство. Актуальныя, смешныя гісторыі паўсядзённага жыцця на прафесійнай сцэне. Квіткі каштуюць ад 90 000 рублёў. Панядзелак, 16 лістапада, распачынае новы тыдзень са спектакля «Нобель. Барвяны ўладар», які адбудзецца ў беларускім паэтычным тэатры аднаго актора Зініч. Монаспектакль пастаўлены паводле аповесці Уладзіміра Караткевіча «Сівая легенда». Для тых, хто не ведае, тэатр знаходзіцца ў касцёле святых Сымона і Алены. Пачатак о 19 гадзіне. Усе ведаюць, у Менску адчыніў свае дзверы музей коцікаў, таму запрашаю вас на выставу «Каты ў горадзе». Мрррр, кажуць, і дырэктар там кот. Мяу. Экспанаты ўяўляюць сабой творы жывапісу, скульптуры, графікі, беларускіх і замежных дызайнераў і фотографаў. Серада вітае вас 2 кінапраглядамі. Напэўна, найбольш незвычайнае месца, дзе можна паглядзець фільм, гэта аўташкола, так? Напэўна, найбольш незвычайнае месца, дзе можна паглядзець фільм, гэта аўташкола. Менавіта там адбудзецца прагляд стужкі польскага рэжысёра «Попел і дыямант». Пачатак об 11 гадзіне па адрасе праспект Незалежнасці, 168, корпус 2. Уваход вольны. Другі прагляд кінастужкі адбудзецца ўвечары ў клубе «Забаў Падвал», што знаходзіцца на вуліцы Камсамольскай 5А. Праект «Англійскі падвіскі» – гэта фільмы для тых, хто мае жаданне палепшыць свой узровень валодання мовы. Прыемным бонусам будзе гадзіна гульні ува ўсіх зонах клуба. Квіток каштуе 40 000 рублёў. Не забудзьцеся ўзяць ежу і напоі. 19 лістапада Акіра Ямаока, аўтар саундтрэка да першай гульні Silent Hill, наведае Мінск. За адзін вечар у вас будзе магчымасць атрымаць асалоду ад усіх жанраў музыкі. Ці то эмбіент і трып-хоп, ці то цяжкі рок. Калі вы аматар якаснай музыкі, гэты вечар для вас 19 лістапада о 19 гадзіне ў Рэпабліку. Гэта быў прагляд мерапрыемстваў на тыдзень. Падпісвайцеся на наш канал, ставце падабайкі, будзьце ў курсе падзей. Толькі мамцы не кажы. Мурр, мяу.